Тэрыторыя Зашырскага культурна-спартыўнага цэнтра сёння вялікая будаўнічая пляцоўка. Упершыню на Гомельшчыне тут рэалізуецца маштабны праект па стварэнню горада майстроў, прычым з мінімальнымі бюджэтнымі затратамі. Недзе спісаную ферму на цэглу разабралі, недзе спонсары дапамаглі. Канчатковая дата завяршэння работ пакуль не называецца, але зроблена ўжо шмат. Увогуле асноўныя мэты дзве: павысіць статус сапраўдных народных майстроў і прыцягнуць да творчасці усіх астатніх. Вот чтобы он пришел, посмотрел на это здание, зашел внутрь, ему захотелось творить что-то вот такое необычно здоровское, правда? Ну почему здание не может быть похоже на храм, даже если это храм кузнеца, это храм там Бондаря, это Гончара или еще кого-то, правда? Планы вялікія, пачынаючы ад арганізацыі пастаянных інсцэніровак па тэматыцы народных легенд да правядзення экспедыцый па збору інфармацыі аб жыхарах мясцовых вёсак і іх быце. Магчыма, нехта і лічыць, што гэта непатрэбныя рэчы, а вось для супрацоўнікаў Зашырскага культурна-спартыўнага комплексу гэта вельмі каштоўныя экспанаты. Нешта сабранага знойдзе месца ў музеі, а нешта ўжо зараз выкарыстоўваецца пры правядзенні тых жа абрадаў, напрыклад. У знойдзеных у адным з нежылых дамоў у Лаптях самадзейныя артысты выступаюць ужо зараз. Кажуць, энергетыка зусім іншая. Зараз у вёсцы Зашыр'я, дарэчы, 6 народных і узорных калектываў, а яшчэ 3 рыхтуюцца атрымаць гэтае званне. Ездим по району, экспедиции, собираем песни. Ну вот, что-то записываем, что-то свое есть. Поэтому материала очень много. Обрабатываем и работаем с людьми. А ў Зашырскім культурна-спартыўным цэнтры агучваюць ужо новыя планы. Адкрыць у вёсцы школу ілюзіяністаў, напрыклад, і тэатр на хадулях, якія ў якасці забавы тут выкарыстоўваліся яшчэ ў старажытныя часы. Олег Сенцюроў, Евген Макеенко, тэлерадыёкампанія «Гомель», Ельскі раён.